Вітаем вас! У эфіры «Беларусь-3» навіны культуры. На календары пятніца 29 чэрвеня. І гэтым разам мы раскажам пра першы міжнародны фестываль «Перформенск», які распачынаецца сёння ў беларускай сталіцы. Агучым цікавыя праекты тэлеканала «Беларусь-3». І напрыканцы выпуску пра сакрэты цырульніцкага мастацтва пагутарым са стылістам і акцёрам Аляксандрам Каршынінікавым. Пра гэта і шмат іншага далей у выпуску. Першы міжнародны фестываль перфарматыўнага мастацтва «Перформенск» распачынаецца сёння ў беларускай сталіцы. Асноўныя мерапрыемствы арганізаваныя групай маладых мастакоў з Чэхіі, Славакіі і Беларусі. Галоўны акцэнт у фестывалі ставіцца на так званае жывое мастацтва, якое будзе дапоўнена інсталяцыямі, відэаартам і відэазапісамі перформансаў. Беларускім мастакам будзе прадстаўлена магчымасць сустрэчы з калегамі-прадстаўнікамі сучаснай міжнароднай сцэны, што можа стварыць умовы для далейшага супрацоўніцтва. У межах фестывалю пройдуць дыскусіі і лекцыі з прадстаўнікамі мастацтва з розных краін свету. Пра іншыя цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. Школьнікі Мінска пазнаёміліся з мастацкімі традыцыямі Кітая. У палацы дзяцей і моладзі адкрылася інтэрактыўная выстава культурна-творчай спадчыны горада-пабраціма беларускай сталіцы Шэньчжэня. Дзеці ўбачылі розныя віды традыцыйнага кітайскага мастацтва і даведаліся, як вырабляюцца тэатральныя маскі для оперы, што такое каліграфія і кітайскі батык. Мастацтва роспісу тканіны фарбавальнікам індыга я пераняла ў сваёй бабулі. Гэта старажытная кітайская тэхніка, ёй больш за 1000 гадоў. Мы робім на палатне малюнкі, завязваем асаблівым чынам вузельчыкі і афарбоўваем. Атрымліваецца заўсёды непаўторны малюнак. Беларускім дзецям мы з задавальненнем расказваем пра мастацтва Китая і дорым сувеніры на памяць. Сотрудничество в области культуры – это база. Это база, это вот душе, вот сотрудничество в душе. Сейчас очень многие наши белорусские друзья, особенно дети и молодежи, они уже очень хорошо знают, вот, скажем, вот, китайскую культуру. И даже по улице я гуляю, вот, много вот, дети поздороваются на китайском «ни хао так», да. Выстава ладзіцца ў рамках кітайскага тыдня культурна-творчых паказаў, арганізаваны пасольствам КНР у Беларусі. А вось Дні Кітая ў Мінску пройдуць у верасні. Новы раённы гісторыка-краязнаўчы музей ствараецца ў горадзе Дуброўна Віцебскай вобласці. Пад яго перададзены ў камунальную ўласнасць аднапавярховы будынак, размешчаны ў цэнтры горада плошчай 440 квадратных метраў. Зараз у музеі адкрыта першая невялікая зала, дзе разгарнулася выстава роднаму гораду «Сэрца і талент». На ёй прадстаўлены каля 30 жывапісных работ мясцовага ўраджэнца, вядомага мастака Мікалая Апіёка. У перспектыве тут плануецца адкрыць яшчэ некалькі выставачных залаў, якія будуць знаёміць з археалогіяй, этнаграфіяй раёна, яго дарэвалюцыйным перыядам, гадамі ваеннага ліхалецця і сучаснымі этапамі жыцця. Заўтра у праекце «Жывая культура» запрашаем паглядзець на унікальны абрад баджэння і пахавання стралы, які захаваўся ў вёсцы Казацкія Балсуны Веткаўскага раёна Гомельскай вобласці. Ён унесены ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА. Нягледзячы на паганскія карані, абрад даўно ўплецены ў сістэму хрысціянскіх святаў і праводзіцца на 6-м тыдні пасля Вялікадня ў чацвер на ўшэсце Гасподня. Штогод на гэтую унікальную падзею ў Веткаўскі раён прыязджаюць гісторыкі, этнографы і турысты з розных краін. Глядзіце перадачу «Жывая культура» заўтра а палове 11 на Беларусь-3. У Тель-Авіве днямі адкрылася першая персанальная выстава ўнучатай пляменніцы Марка Шагала Ірыны Маркавай-Шагал. Экспазіцыя прысвечана адразу 3 святочным датам – 70-годдзю незалежнасці Ізраіля, Дню незалежнасці Беларусі і Дню Расіі. Размясцілася яна ў расійскім культурным цэнтры. На выставе прадстаўлены 36 работ Ірыны Маркавай-Шагал, якія ўражваюць гледача сваёй разнастайнасцю. У іх прасочваецца духоўнае сваяцтва з Маркам Шагалам, жывапіс якога сусветна вядомы сваім асаблівым стылем і ўспрыманнем навакольнага свету.
Характэрна, што прафесійнае жыццё Ірыны, былога фізіка і інжынера-эканаміста, было далёка ад мастацтва. Сваю першую карціну яна напісала 3 гады таму ва ўзросце 58 гадоў. Тым не менш, яе творчасць даволі хутка стала вядома ў Ізраілі. Сёння ў Карлавых Варах у Чэхіі распачынаецца 53-й міжнародны кінафестываль. Гэта найбуйнейшы кінафорум класа А ў цэнтральнай і ўсходняй Еўропе. Беларусь на ім будзе прадстаўлена дэбютным паўнаметражным фільмам «Крышталь» беларускага рэжысёра Дар'і Жук. Ён прыме ўдзел у праграме «Да ўсходу ад захаду». У карціне паказана панарама жыцця 90-х. Маладзёжныя падпольныя рэйвы, стыхійныя рынкі, мары маладых людзей пра эміграцыю, жыццё застыла ў часе правінцыі. У апошні раз Беларусь была прадстаўлена ў конкурснай праграме фестывалю ў 2004 годзе фільмам «Акупацыя містэрыі» Андрэя Кудзіненкі. У Беларусі выхад фільма «Крышталь» чакаецца ў верасні. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Калі вам за 70 баляць калені і локці, то самы час пачаць танцаваць. Менавіта так вылечваюць свае хваробы некаторыя тайваньскія бабулі і дзядулі. Давайце паглядзім. Кожную раніцу 90-гадовая Ван Чжэнь, жыхарка тайваньскага горада Тайчжун, адпраўляецца на заробкі. Яна збірае і здае ў перапрацоўку смецце, але па аўторках у яе мернае жыццё урываюцца танцы і музыка. Бабуля ўжо некалькі гадоў вучыцца выконваць хіп-хоп. На рэпетыцыю прыходзяць і іншыя пажылыя мужчыны і жанчыны за 70. Дзякуючы танцам, я шчаслівая. Яны дапамагаюць захоўваць памяць і яснасць розуму, жартаваць і смяяцца. Гэта выдатна. Як і даваць нагрузку свайму целу. Танцавальны калектыў называецца «6 карат». Яго ўдзельнікі ўжо праславіліся на ўсю краіну. Іх запрашаюць выступаць на грамадскіх мерапрыемствах у розных гарадах. Пажылыя зоркі пастаянна развучваюць новыя рухі і імкнуцца паляпшаць танцавальныя навыкі. Навучаюць пажылых танцораў мясцовыя студэнты. Гэты праект запусцілі 9 гадоў таму. Яго мэта даць пажылым людзям магчымасць мець зносіны і не адчуваць адзіноту. Тайвань лічыцца краіна, якая старэе. Кожны 7-й жыхар старэйшы за 65 гадоў. Тайваньскія ўлады плануюць стварыць больш праграм дапамогі пажылым. Дарэчы, яшчэ адзін спосаб амаладзіцца прапануюць сталічныя кінатэатры. Да 11 ліпеня ў Мінску можна паглядзець камедыю рэжысёра Бландзін Ленуар «50 вясновых дзён». Карціна расказвае пра далікатную францужанку Аўрору, якой у адзін дзень жыццё паднесла адразу некалькі сюрпрызаў. Новае каханне, звальненне і унукаў. Як Аўрора справіцца з усім гэтым, ролю галоўнай гераіні ў стужцы выканала рэжысёр і сцэнарыст Аньес Жаўі. Нягледзячы на багатую фільмаграфію, яна вядомая кінаманам як уладальніца прыза Канскага кінафестывалю за лепшы сцэнарый да карціны «Паглядзі на мяне». А фільм «На чужы густ», у якім яна таксама сыграла галоўную ролю, быў названы лепшым на кінапрэміі «Сезар». Заўтра ў праграме «Навукаманія» мы раскажам пра навуковыя распрацоўкі для паляпшэння якасці жыцця асаблівых людзей. Праграму «Навукаманія» глядзіце на тэлеканале «Беларусь-3» заўтра ў 14:50. Наше предприятие работает в 3 направлениях. Медико-реабилитационная помощь, обеспечение пациента средствами технической социальной реабилитации и профессиональное переобучение, профессиональная переориентация. Заўтра ў Беларускім дзяржаўным музеі гісторыі Вялікай Айчыннай вайны пройдзе музычна-патрыятычная праграма «Ёсць у горада слава гордая», прысвечаная Дню незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Галоўнай падзеяй праграмы стане вялікі святочны канцэрт артыстаў Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатра на пляцоўцы ў цэнтральнага ўваходу ў музей. Таксама у гэты дзень у музеі будуць працаваць шматлікія інтэрактыўныя пляцоўкі, займальныя майстар-класы, нясумныя музейныя заняткі і тэматычныя зоны з фатаграфаваннем у ваеннай амуніцыі. На пляцоўцы самалёта Лі-2 наведвальнікам прапануюць паўдзельнічаць у новай анімацыйнай экскурсіі «Самалёты ляцяць да партызан». У Мінску працягваюцца джазавыя вечары ля ратушы. У суботу тут выступяць квартэт Клауса Райхшталлера з Германіі, септэт Джона Левайна са Злучаных Штатаў Амерыкі і беларуска-расійскі квартэт Паўла Арлова. Кожны вечар фестывалю ў гэтым годзе прысвечаны пэўнай тэме.
Заўтрашні акрэслены як традыцыі і сучаснасць. А ўсе вечары аб'яднаюць джазавая п'еса, вядомая кожнаму аматару гэтага жанру «So What» Майлза Дэвіса. Наступны канцэрт вечароў прадставіць творчасць музыкантаў з Францыі, Кубы і Ізраіля. Заўтра на тэрыторыі музея народнай архітэктуры і побыту пад Мінскам пройдзе новы рок-фестываль «Наш дзень». У яго праграме заяўлены лепшыя імёны сучаснай беларускай рок-музыкі, гурты «Акутты», «Дзецюкі», «Крама», «Мутнае вока», а таксама сольныя выканаўцы. Арганізатары фестывалю прынцыпова адмовіліся ад замежных артыстаў і зрабілі акцэнт на беларускай музыцы. Акрамя канцэртнай праграмы запланаваны пазнавальныя экскурсіі, гульні для дзяцей і дарослых, займальныя квесты, кірмашы і іншыя забавы. Персанальная выстава жывапісу «Дакрананне прыгажосці» эстонскага мастака Эдуарда Зенчыка працуе гэтымі днямі ў мастацкай галерэі «Артель». Тут прадстаўлена 55 жывапісных твораў, якія мастак напісаў за апошнія некалькі гадоў. Кожная карціна распавядае пра сакрамент і сэнс старажытных знакаў. Аўтар імкнецца пранікнуць у сутнасць кахання і падзяліцца ім праз свае творы. Усе прадстаўленыя работы аб'ядноўвае матыў пазачасавых вобразаў жаночай прыгажосці. Нядаўна ў рамках 7-га кангрэса цырульнікаў стылістаў «Арт-Дэй» Мінск наведаў вядомы стыліст, гісторык моды і акцёр Александр Крашеніннікаў. Мы сустрэліся з маэстра і даведаліся, дзе сканчваецца рамяство ў цырульніцкай справе і пачынаецца мастацтва. Чым адрозніваецца праца стылістаў у кіно ад працы з акторамі ў тэатры і чаму гэтая розніца – цэлая навука. Здравствуйте, Александр. Мы рады приветствовать вас в Минске. Скажите, вот парикмахерство – это искусство или ремесло? Парикмахерство, в первую очередь, это ремесло. Если вы хотите выйти за рамки ремесленной работы и перейти в категорию прикладного искусства, а наша работа – это прикладное искусство, потому что все делается руками. Образование художественное, интеллектуальное, литературное, образование в области моды позволит вам стать деятелем прикладного искусства. А как отличить качественную, хорошую стрижку от произведения искусства? Есть на самом деле точное определение искусства. Искусством может являться любой предмет, любое явление, что вызывает в вас эмоциональный отклик. Неважно, позитивный либо отрицательный. А когда вы видите в человеке не в отдельно взятой стрижке, она никому не нужна, так же, как отдельно взятый цвет волос. Он никому не нужен. Это принадлежность и неотъемлемая часть индивидуума, личности. И вот когда вы смотрите на человека, и он вызывает у вас восторг, значит, там была рука искусства. Насколько мне известно, по образованию вы актер. А как случился этот переход? Работа с волосами, с цветом, с прической – это мое хобби было с детства. Но профессию для себя выбрал совершенно другую, ту, которую вы сказали, быть актером. Мне грезилось, мне виделось, я мечтал, я очень хотел. Даже у меня были какие-то успехи, скажем так, на этом поприще. И наступил какой-то момент, когда я для себя решил, что я не хочу быть в такой зависимой ситуации и истории, да, от везения, удачи, режиссерских капризов, прихотей, желаний. Профессию я поставил на полку, и мое хобби стало моей профессией. Все. И достаточно быстро, достаточно успешно и достаточно стремительно. Значит, мой выбор был сделан верно. Но от театра и кино вы недалеко убежали. Душой и телом я, конечно, убежал. Но когда речь идет о какой-то работе, даже незначительной в кино или в театре или где-либо еще, профессиональные навыки, если они получены качественно, они никуда не деваются. Я с удовольствием это делаю, но теперь это мое хобби. Хочу – да, хочу – нет. Но у вас есть работы в театре и в кино уже как мастера парикмахерского искусства. Да, но это все равно другой жанр, потому что чаще всего, если вы работаете в кино и даже вам приходится играть стилиста, вы не выполняете эту работу. За вас выполняют эту работу штатные гримеры-парикмахеры, потому что в следующем кадре, который будет сниматься через 4 недели, вас не будет, люди должны эту же прическу повторить. И там вы выступаете только в качестве артиста. Ваше обаяние и умение общаться подтверждает, что актерами не становятся, а рождаются. Мы будем с удовольствием рады видеть вас вновь в Минске. Спасибо вам. Спасибо.
На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!